Дзяржава не дзяржава, калі ў яе няма сімваляў. Адразу пасля ўзнікнення займела сваю сімволіку і БНР, але была яна не зусім такой, як мы яе сёння уяўляем. На першай сесіі Цэнтральнай рады беларускіх арганізацый 6 жніўня 17-го быў прыняты статут беларускіх нацыянальных культурна-прасветных гурткоў у войску. Это быў адзін з першых дакументаў, у якім экспліцытна згадваецца беларуская нацыянальная сімволіка. Так, у пункце 19 статуту напісана: кожны член беларускай грамады ў войску павінен насіць беларускі нацыянальны знак. І тлумачыцца, які это знак: белая стужка з чырвонай палоскай пасярэдзіне. Усе тры палоскі, белая, чырвоная і белая, адной шырыні. Але з афіцыйнай сімволікай не ўсё было так проста. Ужо 3 красавіка народны сакратарыят замовіў у менскага гравёра Ізакава сваю афіцыйную вялікую круглую пячатку з надпісам кругом двума шрыфтамі «Рада Беларускай Народнай Рэспублікі» лацінкай у першым крузе і тое самае кірыліцай у другім крузе. А ў сярэдзіне была афіцыйная эмблема Беларускай Народнай Рэспублікі і яе народнага сакратарыяту. Угадайце, што? Не угадаеце. Сноп, граблі і каса. Але прайшло не так шмат часу, каля месяца, і народны сакратарыят БНР разгледзеў даклад старшыні Язэпа Варонкі аб устанаўленні дзяржаўнай пячаткі рэспублікі. І быў зацверджаны малюнак пячаткі беларуска-літоўскага князя Міндоўга пачатку 13 стагоддзя. Вось гэтым і скончылася эпоха БНР з касою і граблямі. Узнікалі свае складанасці са сцягам. У прыватнасці, у сувязі з тым, што літоўцы, якія сапраўды не мелі ніякай нацыянальна-палітычнай эмблемы ў выглядзе сцяга, запазычылі некаторыя эмблемы ў беларусаў. Як вядома, тэрмін «літоўская Русь» ужываўся ў тэрытарыяльным разуменні, і ніколі не існавала тэрміну «руская Літва». І разам з няправільным вытлумачэннем першага тэрміну літоўцы прэтэндавалі на правы пераважнай і пераважнай здаўна большасці нацыянальнай і культурнай у ВКЛ беларусаў. А, дарэчы, жоўта-зялёна-чырвоны літоўскі трыкалёр быў прыняты Тарыбай у якасці дзяржаўнага сцяга толькі 25 красавіка 1918 году, амаль праз 2 месяцы пасля абвяшчэння незалежнасці. А цэлы год перад тым існаваў варыянт, запрапанаваны мастаком Жмуйдзінавічусам. І тут я зноў прапаную вам угадаць яго колеравую гаму. Так, чырвона-зялёны. Дзяржаўная сімволіка БНР, бел-чырвона-белы сцяг і герб пагоня за 100 гадоў перажылі нямала прыгодаў, але даказалі сваю гістарычную трываласць. І новая незалежнасць Беларусі ў 91 годзе пачалася менавіта з сімволікі БНР, якая зноў на некалькі гадоў стала дзяржаўнай. А з часам яна, напэўна, зноў аздобіць урадавыя будынкі, дзяржаўныя пячаткі і спартовыя трыбуны.